У эфіры тэатр перад мікрафонам. На пачатку, шаноўныя сябры, мы прапануем вашай увазе радыёпастаноўку «Млын на сініх вірах» паводле аднайменнай п'есы Владзіміра Караткевіча. Выканаўцы артысты мінскіх тэатраў. Запіс 1959 года. Кожнае лето я на сваім старенькім москвічы адпраўляюся ў вандраванне па месцах, дзе мне па тых альбо іншых прычынах даводзілася бываць за маё доўгае жыццё. Дэталь нічога не гаворычы для абыякавага вока уваскрашае ў памяці карціны дзён прыемных і трагічных, сумных і надзвычайна напружаных. Вось элеватар. У 30-е гады тут была невялікая вёска, і я быў паранены з абрэза. І бываюць жа супадзенні. У гэтым жа раёне мне давялося ўстанаўліваць савецкую ўладу. А перад самай вайной я быў прызначаны старшынёй горвыканкома ў горадзе, дзе я буду праз гадзіну. Але я зварочваю на палявую дарогу. Вось і знаёмая прасека. Зараз мы прадзярэмся праз гушчар, і я ўбачыў невялікую рачулку з заросшымі берагамі. А калі яшчэ трохі праехаць уздоўж берага, уверх па цячэнню ракі, узнікне невялікая плаціна і побач стары млын. Нехта спявае. Праз голле вербалозу я бачу на беразе дзяўчыну. Яна ляжыць, адкінуўшыся на спіну, трымаючы ў руцэ разгорнутую кнігу. Адчуўшы на сабе мой зрок, дзяўчына ўсхапілася, засаромілася. Адкуль вы ведаеце гэтую песню? У нас і ўсе спяваюць. А што? Ды так. Мне здавалася, што яе ведала толькі адна дзяўчына. Але гэта было шмат год таму назад. І спявала яна яе якраз на гэтым самым месцы. А вы хто такая будзеце? Мой бацька тут млынар, а я прыехала на канікулы. Вы мне зараз нагадалі не толькі Марысю, так і звалі, але шмат усяго, звязанага з мінулым у гэтых месцах. Расскажите. Ну, гэта вельмі доўгая гісторыя. Вы спяшаецеся? Не. Пачалася яна тады, калі дыктар Ветка на нашым раённым радыёвузле, стоячы ля мікрафона, гледзячы пачырванелымі вачыма ў акно, гаварыў аб тым, што ён бачыць. Увага, увага, грамадзяне горада. На ўсходняй аколіцы ідуць баі. Палае горад, грамадзяне горада, ўсе, хто можа трымаць зброю, бярыце яе. У гэты час загадчык краязнаўчага музея Дзюбка развітваўся са сваімі экспанатамі. Эх, вы, чучелы мае, вось мы засталіся зусім адны. Рэчы, якія магчыма ўзяць, пагружаны. Вам неабходна зайсці да старшыні горвыканкома. Іду, зараз іду. Я ў гэты час з Лаўріновічам, адказным работнікам горвыканкома, заканчивали неабходныя справы. Грамадзяне горада, будьце вартымі славы продкаў. Браты, сёстры, бацькі, сыны, таварышы, бярыце зброю. Заходняя станцыя ледзь трымаецца. Ветка яшчэ на радыёвузле. Там, напэўна, ўжо немцы блізка. Калі прыйдуць людзі па справе з млынам? Прызначылі на 13 гадзін. Добра. Пакуль што паклічце Дзюбку. Паклікалі. Ён павінен зараз прыйсці. Ды вось і ён. Добрый день. Сідайце, Елпидифор Сергеевич. Памятаете нашу размову 10 дней назад? Вы не передумали? Не будете эвакуироваться? Не.
У мяне тут засталося яшчэ шмат экспанатаў. Але перш за ўсё, дзякуй вам, што дапамаглі вывесці мой музей. Шчырае дзякуй. А вось чучелы пакінулі. Мядзведь, рысь і моя надзвычайная арніталагічная калекцыя. Я, вядома, ад яе нікуды не паеду, так што, калі ласка, я да вашых паслуг. Што б вы сказалі, калі б вам прапанавалі трымаць канспіратыўную кватэру? Вы беспартыйны, менш падазрення. По прынцыпу добрага сабаку на прывязі трымаюць. Ну што ж, я малады чалавек, маю, вядома, брушкай, падобен да бухгалтара, але мне здаецца, што мы падчас той нашай размовы ўсё высветлілі. Так што размаўляць няма чаго. Ну, добра. Пра абавязкі даведаецеся пасля. Пакуль што ведаеце адно. Пароль у выключных выпадках, асабліва ноччу, крык савы. Асабіста для вас ці не прадасё што-небудзь цікавенькае. Водзыў, але ёсць унікальная каптарга. Чакайце, але з якой прычыны яны будуць пытацца ў мяне такое? Вы будете камерсантам, значным камерсантам. Гроші атрымаеце, іх будзе дастаткова. Адкрыйце ўласную краму. Пад шыльдаю, ну, хаця бы так. Гандаль старажытнасцямі, рэчамі культу і прадметамі народнага мастацтва. Камерсант пан Е.С. Дзюбка. Гандляваць свяшчэннымі для мяне прадметамі? Не буду. Не турбуйцеся. Гандляваць вы будете падробкамі. Мы паклапаціліся, яны будуць у вашай краме. Дарэчы, тэатральныя касцюмы таксама. Магчыма, спатрэбіцца. Эканаміст з мяне дрэнны, таварыш Каляда. Я вексель жырафам блытаю. Прагандлююся ўшчэнт. І тут мне не шанцуе. Ну, добра ўжо. Буду камерсантам. Усім быў. Нават кумам расклікалі, а гэтага не было, не даводзілася. Я, таварыш Каляда, няўдачнік. Галоўнае маўчанне, канспірацыя. Можете спадзявацца. Пакуль што пабудьце тут. 13:00. Напэўна, ўжо прышлі. Заходзьце, таварышы. Знаёмцеся. Дзюбка. Осинский. Андрей. Виктор Смехальский. Марисия, мы знаем. Громадяне города, доброхотники только что отбили от арки города разоходную станцию. Ворог наседает сбоку раки. Треба затрымаць яго, пакуль са станцыі не вылезуць апошнія эшалоны з жанчынамі і дзецьмі. Бярыце зброю, хто можа. Таким чынам вы ведаеце, у чым справа. Ад станцыі Чорны Бор цягнецца пушча. Мы пакуль што прайгралі адкрыты бой. Армія пакідае горад і адыдзе, можа, аж за Дняпро. Не хачу вас пужаць, але становішся цяжкае. І невядома, можа, нават цэлую зіму давядзецца людзям сядзець у лесе. А галоднага, хоць бы ён быў героем, можна забраць голымі рукамі. Нам патрэбен хлеб, шмат хлеба. Сёе-тое у нас ёсць. Вывезлі з элеватараў у лясныя сховішчы. Але адным зернем не абыдзешся. На сялянскіх жорнах яго не намеліш. І вось мы вырашылі. Бачыце кут між рэкамі? Так. Тут дарога ў Звініцкія пушчы. Калісьці ў самых нетрах там была вёска Пагост, але яе млын на 2 паставы. У калектывізацыі вёску перанеслі ў сельсавет, а на млын неяк забыліся. Цяпер я там пабываў. Глуш страшэнная. Найбліжэйшай з'яўляецца вёска Чарнабогі, 10 вёрст ад млына. Як бачыце, лепшага месца не знойдзеш. Між іншым, гістарычная назва гэтага пагоста — Сінія Віры. Добрая умоўная назва. Млын на сініх вірах. Вы, Петрович, працавалі да рэвалюцыі на млыне братоў Лапіных. Так, а пасля ў млын трэсці. Дык вось, таварыш Асінскі, як майстра, будзе млынаром. Добра. Праца будзе ладная. Я и Мариску, дочку, возьму с собой у господыни. Я с великой охотой пойду на млын. А у подсыпку дайте такого, каб сала ел мало, а мехи ворошу великие. Добра. Вось ён, Андрей, подойди. Товарищ Каляда, мне, бачите,
Руку осколком растерла. У першы же налет. Дозвольте лепей стрельбу взять. Мехи тягать мне незручно будет. Это зараз найважнейшее. Зразумел, Андрей? Ты за одиной здоровой рукой будешь за 20 человек воевать. Ну что ж, коли треба. А може Віктора Сміхальська на млин? Андрею задоволить його просьбу. Усё ж гэта будзе лепей, бо Сміхальскі мацнейшы. Дозвольте отмовиться. Радима у таким становище мне на млын кулі тягать. Радима ж гине, а я что... На Радиму шмат ворога уходила, и она не загинула. И теперь, коли Виктор Сміхальскі не пойдзе просто в отрад, а будзе сувязным, яна таксама неяк вытрымае, не загине. Значится, так мы вырашым. Петрович з Марисей адразу ж разом со мной едуць у околицу Чорнага Бору, и стуль добирается до млына на Синих Верах. А вы побачитесь со мною праз тыдзень. Теперь идите до Лавриновича и отрымайте у его документы. Добро. До побачення. Петрович, Слухаю. ты почекай. Тата, я буду на ганку. Вот что. Патрэбна, каб нехта меў сувязь асабіста з вами на той выпадак, калі ў гэтых чорнабогах з'явяцца немцы. Может, там трэба кагось пасяліць, ну, скажем, под выглядам бежанкі, ну, жанчыну якую-небудзь. А поселять там нікого не треба. Там у меня живе своячка, Текля Коваль. А вы за яе можете поручиться? Вы доверяете мне, доверяете ей. И выйти на звездки может так, что никто не зауважит. Профессия ее такая, что значит, потребуя бодя не улезь. Чекайте. Текля Коваль? Ну, это тая, ведьмарка, лекарка. А даремно вы так, недарэчный смех. И на незмовами лечить, и надмыслово ведая травы. Думаете, что я на менш надейный, чем гэты, например, Виктор Сміхальскі? Ну, даремно вы так. Ён еще молодый. А вы занадто добрый. Зараз он молодый, а пасля як будзе сталы, дык на неўраўнаважнасць будзе спасылацца. А пасля дык он же стары, яму дараваць трэба. Андрей лепшы. Его перш чым раскалыхаць трэба 5 чалавек, як той брацкі звон у Магілёве. А ён верный, сумленный человек. Что гэта ты, батюхна, разбушаваўся? А вот так, что гадоў 10 нешта себе дрянна адчуваў. Ну и Текля знайшла траўку. Ачуняў. Ни тараканов дае, ни звука лепырская. Лечит чистой сумленной травой. Розное бывает в житті. Может быть. А теперь за працу. Добро, товарищ Кальда. Марыся! Я тут. Иди хутчэй додому, бяры ўсё, што патрэбна. Иду, тата. Виктор, ты задоволен? Не потребно адвокатов. Я самостойный человек. Черт ведаешь, что могут подумать. Витя, не трэба так. Ты ведаешь, я гэта зрабіла не для цябе. Мне Андрея стала шкода. Яму горш, чым табе. А табе ўсюды добра будзе. А яму? Яму не, ён вельмі добры. Але, напэўна, безвольны хлопец. Ты маеш да яго прыхільнасць. Ну, навошта ты так? Ты просто яшчэ не ведаеш. А я табе кажу, што гэта так. Ты сама не ведаеш. Что ж, мне ничего не застаецца, як падкласці галаву пад першую шкулю, і можаш тады думаць пра яго колькі хочаш. І калі ласка, не плач. Ваши слёзы — вода. Слухай, ты можешь размаўляць, якім хочаш тоном са мною і з іншымі. Але з ёю гэты тон пакінь. А якое право? Я маю права сябра дзяцінства. І ўсё. Так, пакуль што ўсё. Зараз не такі час, каб даць нейкаму дурню па твары. Бачыш, вайна. Я загадал Лавриновичу выкликать машину, каб проехать на край обороны, як раптом передо мной з'явилася дивная процессия. Упереди крочила фигура, подобная до батяна, а астатние тягнули нейкага человека, скрутивши ему руки. Вы, здаецца, товарищ начальник? Что вам трэба, товарищи? Прабачьте, але нас нельга назвать товарищами. Мы люди, якія кіруюцца ў сваёй дзейнасці кніжкай, якая называецца КПК. Крымінальна-працэсуальны кодекс. Карацей кажучы, мы праванарушальнікі. У чым справа? Гэта што, жарты? Мы просім у вас увагі. Толькі хвіліну увагі. Вось тут грабілі склады, і мы падумалі, што гэты грэх упадзе таксама на нашы бедныя галовы.
А гэта ж ганьба, калі такое думаць пра сумленных злодзеяў. І што б сказалі нашы бедныя мамы? О, яны перавярнуліся на тым свеце. Фу. І мы сказалі, мы сказалі, хопіць. Так, мы сказалі, хопіць. Добра. Дякую вам, товариші. Прозвище? Трубайло. Чаму рабавалі? Вы нас зрабілі злодзей. Шапахлёпнік. Вы зрабілі нас рабаўнікамі. Где мои 50 волок? Где маёнтак дзедзіч моих, где шляхецтва? Значит, 50 волок было. Ну, тады у вас по рабаванню досить даўняя практика. Недолго вам жартовать. За наш край хутка вас... Еще, напэўна, себе за беларуса лічыце? І што рабіць з гэтым дэгенератам, скажите, добрыя людзі? Я загадаў выклікаць вартавога, да мяне падышоў Віктор. Товарищ Каледа, вось лічбы. Млын на сініх вірах можа пракарміць да некалькі тысяч чалавек. Думаю, што калі я зраблю нешта вартае, вы пераведзеце мяне з Вінніцкай пушчы ў іншае месца. Мне не падабаецца суседства з чорнабогамі. Раптам я ўбачыў, што Трубайла уважліва слухае тое, што гаворыць Сміхальскі. Радавы чырвонаармеец Сідараў по вашаму загаду з'явіўся. Расстралять. Слухаю. Даруйте. Расстралять. Бывайте здоровы, товарищ старшыня. Я думаю, что ўсё гэта хутка скончыцца, і мы з вами яшчэ побачымся, калі, вядома, мы будем на волі. Зразумела, на волі. Ад'ё. Машина чакае. У гэты час вартаўнік суправаджаў Трубайлу праз базарную плошчу. Раптам пачуўся стрэл. Аслупянеўшы Трубайла спыніўся. Ему здалося, што ён ужо на тым свеце. Але ўпаў часавы, і да Трубайлы падышоў дрэнна апрануты чалавек. Хавайцеся і добра запамятайце мой твар. Мы з вами яшчэ сустрэнемся. У другіх абставінах нам давялося з ім шмат сустракацца. А з рэпрадуктара несліся словы. Увага, увага. Жыхары горада. Хто мае магчымасць, пакідайце горад. Немцы ўзялі заходнюю. Апалчэнцам ля крычала трэба адыходзіць. Іх могуць адрэзаць. Што ён робіць, вар'ят? Трэба яго ратаваць. Паехалі. Добраахвотнікі, змагайцеся з агнём. Гарыць ваша старына. Гарыць ваш горад. Яны ўзіраюцца сюды. Бывайце, товарищ, бывайце, браты мои. Живите в боротьбе, живите в славе. І замест голаса веткі, які заўсёды віншаваў нас добрай раніцай і жадаў спакойнай ночы, мы пачулі. Сцяг нашай імперыі над вашым горадам. Ён уецца над Парыжам, Прагай, Варшавай, Амстэрдамам, Брусэлем. Хутка надыдзе час, калі ён будзе над сталіцай Расіі, Масквой. Нашы сцягі будуць над усім светам. Бернгард Швальбе, камісар гестапа, пачаў дзейнічаць у нашым горадзе. Потым, седзячы ў маім кабінеце, ён сказаў: за кожнага нашага забітага салдата будуць адказваць жыхары. Ламсдорф, дзейнічайце. Это первое. По-другое, практика іншых раёнаў показывает, что наши мерапрыемствы павялічваюць рост руху інсургентаў. Але мы ад іх не адмовімся. Трэба прымаць профілактычныя меры. Правильно. Усе вялікія гаспадаркі в акрузе пушчы павінны быць на ўвазе. Асабліва элеватары і млыны. Іх займаць або паліць. Лепш займаць. Нам таксама патрэбен хлеб. На журавінах партызаны доўга не прытрымаюцца. Мы пачалі дзейнічаць у пушчы. Пачаў працаваць млын. Асінскі з Андрэем грузілі на вазы мяшкі. Адпраўлялі да нас чарговы абоз з мукой. Усё. Жаўрук, а па нас!
Можна ехать. Передай коляде, что у нас все в порядку, нехай не турбуется. Добре, добре. Хлопці, рухайтеся потиху! Вось яшчэ один обоз отправили. А ты ўсё сумны. Мяркуеш, што малазначную справу робіш? Эх ты, мы ж тут для нашага атрада, гэта ўсё роўна, што Сібір для фронту. Это я разумею. А на месцы, дзе мы зараз сядзім, спявала Марыся. Сярод лясоў, сярод балот стаіць самотны плын. Ён запасцеў, ён заняпаў, яму на злом пора, бо хлопец бедны пахаваў дачку млынара. Сляпыя ёй глядзелі твар, глухія чулі спеў, а закаханага млынар сякераю сустрэў. Дачка змарнела ад тугі. Млынар стары памёр, млын запусцеў і берагі пакрыў высокі гор. Марыся раптам убачила Віктора, який падплываў да яе, трымаючы ў адной руцэ вопратку. Витя, як добре, что ты з'явился. Я думала, что ты уже схопленный, забитый. Ну что ты, кинь. Я не из тех, кто легко дается в руки. Я ведаю, Лю, все равно боюсь. Ничего. У апошней бойцы все равно перемогут каханне и любовь. Ники, ты дивный сегодня, Витя. Ты лепей расскажи, что в городе? Поразмаўляем про іншае, Марыся. Что ты, Витя? Я не ведаю, што са мной робіцца. Не магу гэтага растлумачыць. Не тое, што раней. Іншым уяўляю сабе свет. Мне балюча, але я благаслаўляю гэты боль. Ён сам мне вялікая радасць і таямніца. Ты мяне разумееш? Не. Ну дык вось. Вось усё. І можаш зараз рабіць са мною ўсё, што хочаш. Усяго сябе з усёй душою аддаю. Хочаш растапчы, хочаш мучай, хочаш загубі. І якая мне справа да ўсяго, калі ты са мной? Хорошая ты моя. Усё гэта сон, гэтыя спрэчкі, бойкі. Шкада, што праходзіць маладосць пад гэты надакучлівы акампанемент. Ты мяне кахаеш, Марыся? Я тебя давно кахаю. Я чула, что не трэба так адразу казаць, что кахаеш. Маўляў, так будзе мацней. Але я боюся тебе пакрыўдзіць, перарваць тонкую ніць. Нашто мне мучыць тебе? Каб было мацней, я ж тебе таксама кахаю. Я тебе не пакрыўджу. І за Андрэя ты не крыўдзіся. Я яго вельмі люблю, ён ся пра дзяцінства. Не, Андрэя я табе даўно дараваў, я яго проста шкадую. Не трэба, ён таксама вельмі добры. Пачакай. Слухай цішыню. Мне другі раз здаецца, што ўсё гэта сон, гэтыя выбухі. Адчыні вочы, і будзе ціхі дзень. Акно адчынена, і ты яшчэ спіш.
Марыся, ты пойдешь за мяне? Я думаю про гэта як пра самае вялікае шчасце. Але будзем чакаць, покуль не скончыцца гэта. Стрэлы, вайна, смерць. Зараз сорамна. Чакаць? Ну да як же чакаць? Марыся, Марыся, я вельмі кахаю цябе. І я буду чакаць. Бывай, мне трэба зноў у горад. Здоровый Трубайло потиху гандляваў самогоном. Куда ты прешься, Любый? Не штурхайся. Не спешайся. Поспей сейчас еще на шибельницу. Дорогие браты и сестры, подайте милостыню сляпому. На площади з'явіўся Швальбе. Трубайло паглядзеў на яго і не поверыў сваім вачам. Гэта ж ён выратаваў яго. Свежие дрожжи. Здаецца, мы з вами не сустракаліся. Так, паночку, я вам до самой смерти повинен. Зайдите до меня. Тут же на рынку у своей краме дзейнічаў Дзюбка. Да яго зайшоў офицер. Что ж патрэбна пану? Можа яму показать чароўную старую фібулу? Глядзіце, які тонкі візерунак. Не. Ну, добра. Я бачу, што пану патрэбны толькі рэчы, як кажуць, прыма. Прыма? Ну, хіба што толькі для вас, як для знаўцаў. Вось тут у мяне ёсць рэч, якую можна хоць зараз аддаць у нямецкі нацыянальны музей як рэліквію. Гэты стары меч, як сведчыць надпіс, так, належыў князю Юрыю Мсціслаўскаму. Памятаеце, ён ваяваў з вашымі продкамі пад Грунвальдам у 1410 годзе. Так, памятаю. Гэта вы абавязкова павінны купіць. У вас будзе магчымасць сказаць знаёмым. Меч заваёўніка зараз у нас. Нацыя змыла сябе даўнюю пляму. Запакаваць? Так, завернуць. Ну і добра. Я ведаў, пан разбіраецца ў старажытнасцях. Якія ўпрыгожванні, якая сталь. Я б і сам сабе пакінуў яго, ды не магу. Гандляру патрэбен капітал. Капітал это? Ого! Так. О, вас і зас. Унікальная рэч. Под Рогачовым у кургане знайшлі. А, как то Беларусь колорит. Ага, во-во. Европейский поплав. Во-во. Немец выходить. У форме немецкого солдата у краму зайшоў Лаўрыновіч. Ходите по лязу мяча, Дзюбка. Не трэба так жартаваць. Ну што ты іх дражніш? Знойдзецца калі-небудзь нейкія знаўцы, і тады... Такіх знаўцаў, як яны, я б і швейцарамі ў свой музей не ўзяў. Дык вось, Дзюбка, адносна хлеба. Калі прыйдзе чалавек з вуліцкага раёна, скажы яму, што хлеб патрэбен неадкладна. Няхай вязе, у яго ёсць. У немцаў ідзе гутарка пра чарнабогі. Усё можа здарыцца з млынам. Так, і яшчэ. Ты сабраў весткі пра гарнізон, пра чыгунку? Давай сюды. Вось так заўсёды са мной. Перадай то, скажы гэта. Вы ваюеце, я гандлюю. А я табе, хоць ты камандзір атрада, так скажу. Звярні ўвагу на сына. Хлопец марнее, цяжка яму. Я і сам хацеў пагаварыць з ім. Праз 2 тыдні я прыйду да цябе. Перадай, каб ён быў тут. Добра. А на млыне... Ходим мы с тобой, дочушка, по ножу над ямою. Кожную хвилину можем кувырнуться. И тады затягнуть нам веровками шеи. Выбирай человека сапраўднага, каб потым было чему вспомнить свой короткі век. Ведаеш, чаму мне твой Віктор не падабаецца? Ну, хоць магчыма, я і памыляюся. Таму што наш чалавек не чыноўны па бацькам, а трымае сябе як шляхцюк. Ах, татка, ну нічога я не ведаю. Цяжка мне.
і яго не ведаю сябе. А хто з нас ведае сябе? Ніхто не ведае. Цётухна! Здорово, Текля. Нешта давно я тебе не бачыў. А табе, бацюхна, і бачыць мяне не трэба было. Ты на дзеўку лепей глянь. Да слёз давёў. Чаго ты яе пілуеш, стары ты грахаводнік? Лепей зараз хай паплача гадзіну, чым потым век будзе плакацца. Ды ты ўжо маўчы. Я вам принесла тое-сёе. Иди там, разберися. Фух, запарилася. Але стары конь трымаецца пакуль на ногах. Дык што ж гэта ты так разрумілася? Што з табой? Сэрца маё неспакойнае, цётухна. Гэта дрэнна. Але што паробіш? Заўсёды так было ў чалавека, што спакою яму не было. Не ведаю, чаму мне цяжка. Можа, таму, што зуб баліць. Ну, гэта нічога. Гэтаму гору мы дапаможам. Пажуйма он корань, усё як рукой зніме. І наогул, шмат ёсць траў патрэбных, а замовы глупства. Адна толькі замовай дапамагае, якраз ад зубоў. Хочаш, дапамагу? Ну, давайце ўжо. Зараза раніца, сонца светлая маці. Дапамажы памагаць. На морі акіяне, на востраве буяне стаіць камень, на тым камні жарства, на той жарстве дуб зялёны, пад дубам ваўкі выюць. Каб жа і ты так выла ад зубнога болю. Здаецца, дапамагло, цётачка. Ну, вось і добра. Вось і добра. Петрович, дзе ты там? Ну. Чё табе? Я пайшла. Вот што я толькі табе скажу. Уначы, хлопча, не працуй. Гукі паветру і да нас далятаюць. Ну, праўда, той, хто не ведае, не здагадаецца. Але лепей не трэба. Немцы па пушчы ходзяць. Я і то баюся, што вось-вось да чарнабогаў дабяруцца. Добра. Ты б папярэдзіла нас на такі выпадак? А не ведаю. Я хоць і старая, але жыццё мне не абрыдла. Вельмі ўжо лезці на ражон не буду. Мы пра гэта не дамаўляліся. Трэба табе, пэўна, Марыська, перабірацца глыбей у лес да каляды. Ты што, татка, жартуеш? Кіну тут я цябе і справу. Чакай яшчэ. Палаў камін у кабінеце коменданта города Адлерберга. Ён вёў размову са сваім сябрам, маладым гауптманам Ільзенвальде. І ўсё гэта урэшце глупства. Нават уласныя нашы салдаты глядзяць на нас павучымі вачыма, хаця іх ведуць цераз перамогі, кветкі, славу. За душой у нас ані паламаная шэлега. Зараз галеча духовная, потым смерць. А пасля зусім па Дастаеўскаму. Шматгадовае ляжанне ў яме сярод павукоў. Паўсюль на зямлі адна мерзота. Я ў гэта ніколі не паверу, Паўл. Жыццё развіваецца. Вядома, тут многія зверыліся ў нашу перамогу, хаця мы і рухаемся наперад. Але скажу я табе па сакрэту, што падтрымлівае мяне. Гэта Германія, яе веліч. Я веру, што калі нам давядзецца цяжка, адчыніцца гара Ківгайзер, з'явіцца вялікі Барбаросса з рыцарамі. Тебе замесили на ружовой воде. Ах, небелунги, ах, бойко в пылающей зале, Гагер п'е кроў, скарб Брейна. А я не спадзяюся на лепшае, Зігфрід. Рухаемся мы дрэнна. Сустрэліся з самым дзіўным народам на свеце. Я яшчэ болей пераканаўся ў гэтым, калі пабачыў тутэйшых мужикоў. Я не ўпэўнены ў тым, што наш эпос, нашу музыку, філасофію трэба было насаджваць тут. І яшчэ зброй. Ну што ж рабіць? Я сказаў, што не лічу патрэбным, каб тут была наша культура. Ты зразумей ты, у іх свая культура, свая музыка, свае сагі, свае балады, свая ідэалогія. Гэта марксізм.
Яны трымаліся яго шмат год і, відаць, не вельмі жадаюць яго пакінуць. І зрэшты, калі ўжо на тое павялося, яны лепшыя, чым мы. Просты, вялікі, чыстасардэчны народ. О, здаецца, Швальбе уласнай персоны. Не уставай, Зигфрид, за много гонов. С комиссаром гестапо приехали офицеры Штаркенфауст, Ранцев и пераполоханный Трубайло. Зараз я вас порадую, Адерберг. Вось чалавек, які сёе-тое ведае, хоць вельмі мала. Шляхціч Трубайло паведаміў, што ў апошнія гадзіны горада яго прывялі да старшыні горвыканкома каляды. Что вы чули там? Так прошу дараваць мне, панове, але я чуў мала. Я паспеў зразумець, што справа вялася пра ўстаткаванне млына недзе ў пушчы. Так, размову вялі Каляда і Сміхальскі. Казалі, што ён павінен абслугоўваць вялікую колькасць людзей. Казалі яны і пра месца. Але я забыў, таму што я быў у такім становішчы. Панове, але я абавязкова прыпомню. Добра, добра. Вось вам 300 марок. Успомните, атрымаеце яшчэ. Успомню абавязкова. Пойдете разом со мной, майором Ранцевым. Слухаю. Идите. Слухаю. Я, здаецца, прадчуваю той момант, калі яны заскачуць у паветры. І дай Бог, каб я быў добрым пророком. Ха-ха. Я задам им лазню. Ну что ж, не дрэнна. Мы ведаем зараз, што яны ў пушчах, што чарнабокі належыць узяць за глотку, што там недзе нават ёсць млын. Значыць, гаспадарка не дрэнная. Нам трэба шукаць перш за ўсё гэты млын. Так, ну вось кароткі план. Вы, Адлерберг, трымаеце згодна загаду камандавання наваколле горада і паўночную ветку чыгункі. Я бяруся за лясніцтва. Ранцаў і вы, паны афіцеры, займаеце чарнабогі і прачосваеце паўночную частку пушчы. Трэба адсунуць іх у балотны мяшок і знішчыць голадам і зброяй. Вось, здаецца, і ўсё. Падрабязна заўтра. Аперацыя пачынаецца праз тыдзень. Я лічу, што ўсе ясна? Ясна. Можна разыходзіцца. Гэта, вядома, вайна, але гэта не вайна рыцараў. Гэта не нямецкая вайна. І гэта жахліва. Душыць людзей голадам, хоць яны і ворагі. А ты што, не бачыў рускіх палонных? І наогул хоць людзі цвінь, але жахлівым будзе лёс гэтых хлапцоў. Дзіўна адбываецца. Лёс тысяч людзей залежыць ад памяці аднаго прахвоста. А на млыне Андрэй адважыўся сказаць Марысе тое, што вось ужо доўгі час хаваў у сэрцы. Я кахаю. Я так тебя кахаю, что сказать не могу. Дорогий ты мой, сябра мой, мы с Виктором вырашылі пожаніцца, як толькі скончыцца вайна. Табе цяжка, але такое лепей ведаць адразу. Не сумуй толькі, не трэба. Дрэнны ён, сэрцам адчуваю. Я не вытрымаю, калі з табой што-небудзь здарыцца. Ты просто яму зайздросціш, не трэба, Андрэй. Тэкля стаяла ля вакна сваёй хаты жаўруком і глядзела на лазурнае неба, на жоўтыя кусты. Жоравы летуць апа нас. Памятаю, дзяўчынкай ляжаш на мяжы, палынок бадзякі ў траве, павуцінкі плывуць. І ўсё такое чыстае, чыстае. І жоравы мурчаць. Так, надта ўжо цяжка. Але ж месяц як шукаюць партызан. Не вытанцоўваецца. Злыя, як асеннія мухі. А гэты майор твой, хаця нічога. Сукін сын. А ты ўсё варыш, нябога. А што ж мне рабіць? На ражон лезці. Сёння ў іх гулянка нейкая будзе. Вось і гатую. Кохве ім вары, суп вары, як той каралеўне, што жадала пірагоў з жабамі.
Але я па нас на ражон не палезу з-за таго толькі, што яны ядуць, як свінні. Я памерці па-людску жадаю, а не на шворцы, як сабака, які, даруй мне, Божа. Злая ты баба, Текля. А ты мяне не руш. Мне немного ласкавых слоў за жыццё перапала. Я таксама захачу бурчэць стану, захачу лаяцца буду. Гэта колькі патрэбіцца. Але калі што-небудзь пачуеш цікавенькае, паведаміш Віктору альбо Андрею. Добра? Ды добра ўжо. Ну, а мне трэба да сваіх, на дзяцей паглядзець. Калі назад буду вяртацца, зноў да цябе зайду. Бывай. Рызыкуеш ты? А чего ж бояться? Земля ж селянская, лясы партызанские, шиша немецкая, а ўлада ж советская, а? Иди праз гэтыя двери. Добра. Но, гатуйся частаваць. Майора чакаць не будем. О, што гэта ты задумалась? Мо замуж хочешь за мяне? Эверт, ходи сюды. Нема чаго сёння размовы весці. А ты, жанчына, рабі свае справы, інакш заробіш на старасці год. Гэта табе не советы. Справы дрэнныя, панове. Што зрабілі за гэты месяц? Нічога. Ну, гэта як хто. Я не без прыемнасці правёў час. Жанчыны тут Венеры мілоскія. Вевер дрэнна скончыць. Справы дрэнныя. Мясцовыя жыхары шыбенікі. Дзікі край. За гэты час прачасалі ўсю паўночную частку пушчы, а ні слядова, ні намёкаў на гэты млын і на інсургентаў. Што мы ўрэшце будзем рабіць, Штаркенфауст? Будем шукаць. І не трэба быць панікёрам, Лансдорф. Будем паглубляцца ў пушчу па рэчках і ручаях, якія губляюцца ў рыгве, упадаюць у лясныя азёры, утвараюць з межытокамі сапраўдныя лабірынты. Вы звар'яцелі, Штаркенфауст, нягледзячы на ваш халодны, як нож, розум. Я перш за ўсё не крычу, а для вас, калі вы будзеце так хвалявацца, месца ў бедаламе забяспечана. І добра! Лепей бедлам, ніж гэты лясы і ваше суседства. Прыхлопнуць брыгаду нам не ўдасца. Хутчэй яны нас прыхлопнуць. Я не крыўдзюся на вас. Я добра бачу, што гэта ад нерваў, мякка кажучы. Я ўпэўнены. Я перажыву апошняга з іх. Мала таго, я даб'юся, каб гонар знішчыць гэтага апошняга належаў іменно мне. Ну, а цяпер трэба выпіць, панове. Дозвольте, панове. Трубайла, што вам трэба? Прошу прабачэння, панове афіцер. Я, вядома, не адважыўся, але я нарэшце ўспомніў тое, пра што гаварыў пану Швальбе. Гэта пра млын? Так. Кажыце. Я прыпомніў. Яны казалі, што гэты млын да яснай холеры ляжыць на нейкіх сініх вірах у непасрэдным суседстве з вёскай Чарнабогі. Яны гаварылі досыць ціха, але я чуў добра. Цікава. Вы золото? Эверт, налей шклянку чалавеку? Дзякую. За здароўечка, пана. О, то добра душу пакропіць так. Панове афіцеры, але я хочу скарыстацца выпадкам, каб нагадаць. Так. По субстытуцыі я другі спадчыннік. Мой старэйшы брат загінуў. І зараз калішні маёнтак павінен належыць мне. Можа, вы можете гэта аформіць? Добра. Эверт, яшчэ чарку чалавеку. Ваше здаровечка, панове афіцеры. Вам трэба спавясціць пра гэта. Майору Ранцеву я перадам сам, а вы зараз жа спяшайцеся ў горад да Адлеберга. Передайце патрэбні ўсе яго рэзервы. Мы абавязкова нападзем на след брыгады цераз млын. Ясна? Так. Можете ісці. Спяшайцеся. Бегу. Сінявері. Так. Трэба распытацца. Дозвольте падняць трывогу. Не навошта перадчасна непакоіць людзей. Спачатку паабедаем. Сёння суп з чарнасливамі, мой любімы. Ранцова нема. Ну і ляд з'ем. Усё гэта чула Текля. Што ж гэта робіцца? Людзі добрыя. Зусім разгубілася я.
Што рабіць? Што рабіць? Марыська там. Петрович. Млын забяруць. Што ж тым у пушчы рабіць? Тысячы жанчын. Дзеці маленькія з голаду пухнуць будуць. Нездарма мне сёння муж небожчык сніўся. Трэба развітвацца з гэтым светам. Зажылася на свеце старая торба. Текля падышла да печы і ўзяла нейкае зелле. Выратуй, маці, багун трава, Марыську, Петровича, каляду и деток наших, птушаняток малых. Накрывай на стол, старая ведьма. Чим гэта сёння пахне ежа? Дзіўна? Можа, кмінам, можа, я огурки с парэчкавым лісцем салю. Што гэта? Сова. Звычайная лесная сова. Пане офицере, дозвольте каніцы зачиніць. Зачиняй, зачиняй. Лес, ведаеце, можаш нешта небяспечнае здарыцца. Стрэльне нехта і ўсё. Умоўным гукам совы Андрей клікаў Теклю. Што здарылася, Андрейка? Тетка Текля, што яны тут намеруюцца рабіць? Вас на млыне 2 тыдні не было. Усе непакоіцца. Ці не пранюхалі наконт млына? Добра. Добра, Андрей, што прыйшоў. Млын на валаску вісіць. Трубайла ў выканкоме падслухаў частку размовы, расказаў афіцэрам і зараз пайшоў у горад да каменданта папередзіць пра млын. Пакуль што ведаюць толькі гэтыя афіцэры, але іх я паспрабую не выпусціць. Бежы, хлопча, спачатку да жаўрука. Ён тут праз 3 хаты і накіруй яго на млын папередзіць. А потым бежы ў горад прамой пушчаю. Можа, дагоніш. Калі дагоніш, забі. Абавязкова забі. Забі неадменна. Лепей усе кулі выстралі, ніж сумнявацца, ці жывога ты яго пакінуў. Калі не дагоніш, папередзі дзюбку. Трубайлу трэба знішчыць, хоць у самым будынку гестапа, пакуль не расказаў пра млын. Бежы, хлопча. 1500 людзей залежыць ад цябе. А гэтых я ўжо сама затрымаю. Трэба і вам бегчы, тетка Текля, іначе загінеце. Мне бегчы немагчыма. Можа, падвесці мой сродак давядзецца іншы ўжываць. Чаго гэта? Ты яшчэ не зразумееш, хлопча. А калі дзе, скажы, што і травы могуць іншы раз спатрэбіцца. Спатрэбілася і Тэклі каваль. Бежы, хлопча. Чамусьці не дзейнічай. Напэўна, трошкі рана яшчэ. Цяпер ужо хутка, хутка. Што ж вы ціхія такія, травы мае? Збірала вас гаспадыня па лясных дарогах, на берагах азёр. Збірала, каб лічыць вам. А цяпер вось у першы раз забівае. Даруйце мне. Не дзейнічай чамусьці. Пэўна, стары багун адмовіўся працаваць. Ну што ж, калі пачала, рабі да канца. Знойдзецца іншае. Пачалося. Пачалося, нічога, нічога. Гэта толькі спачатку. Праз хвіліну і рычаць не зможаш, падла. Узяло вас за печонкі. Нічога, здохнеце. Скавытаць будзеце, як псы. Нічога, ніхто не пачуе. А каніцы я зачыніла. Мітусіцеся, мітусіцеся. Мала вам часу засталося, мала! Проклятая баба! Смерть! Ну, здаецца, і ўсё. Здаецца, ўсё. Пайсці зараз. Але раптам увайшоў майор Ранцаў. Майор? Што трэба? Ведаеце, што? Ведаеце, што? Мне трэба вам адкрыць нешта вельмі цікавае. Сёння я чула цікавае для вас. 2 чалавекі размаўлялі пра партызан. Быццам яны пайшлі з Вініцкай пушчы. Мала таго, кажуць, што непадалёку ад лясніцтва
Ну, словом, знищили нейкі нямецкія атрады, быццам прорваліся на захад. Глупство верзеш, кабета. Плетки переносишь. Можа, і плёткі. Я жанчына цёмная, непісьменная. Ды наогул народ з чарнабогаў такі. Живем у лесе, молимся лазовому кусту. Штаркенфауст, что с вами? Майор, что с вами? Что с вами? Атрута. Напевно, яна. Млин. Ты уже с моих рук живою не выйдешь, коли не скажешь, які млин. Якая атрута? Атрута звычайная. Багун трава. А приготовала я ее. Так что не старайся, панок. Ён уже и на трубу архангела не устане. Ён мертвый, як камень. Які млин, отказывай тут же. Жилы вытягнул. Ты меня, панок, не пужай. Мы и так с вами 10 раз на день помираем. Даю 3 хвилины. На что яны мне? Я и под шибеницей тое скажу. Дрэнно вы нас ведаете, что пришли сюды. Задрали нас, разъюшили люд. Будете рака в парачулках кормить своим мясом! Что? Выродок. Ты бы в свою мать так стрелил, каб заплатили. У горадзе ля крамы Дзюбкі спяваў лірнік. Дал Бог ножки и светлые очки. Праруй, працуй, сиротой. Яго слухали жанчыны з нясіленымі тварамі, яго слухали і Дзюбка з Лаўрыновічым і Віктарам у краме. Шмат бедных сиротах ходить по наших дорогах. Хоть они наши, хоть яўрэйскія, бярыце и выдавайте за своих кревных. А не возьмите, тяжко вас покарае сумленне ваше. А гэта Сергеевич пророк. Гэта іншы раз мацней за прокламацыі. Я ўжо шмат яго песень запісаў. Можа хапіць на цэлую дысертацыю. Віктор, ты добра растлумачыў Андрэю, калі я тут буду? Зразумела. На рынку з'явіўся Адлерберг. Лірнік пачаў пець іншыя. Жанчыны з брочнымі ценямі пайшлі з плошчы. У краму непрыкметна прошмыгнуў Андрэй. Як побачыў крульцы гад, дык да роту спадабаў. Але я яго не дагнаў. Ён, напэўна, пайшоў у камендатуру. Але толькі што я бачыў тут каменданта, і Трубайла з хвіліны на хвіліну з'явіцца тут, на рынку. Часу марнаваць нельга. Андрэй, ідзі да гестапа і пільнуй яго там. Пабачыш, забі. Ідзі, сынок. Небяспечна гэта,
Иди. Виктор, я пойду попереджу товаришу. Ты пільнуй його тут. Добре. Явится, ведаешь, что робить. Так. Зброя с собой? Не, нема. Не. Тримай. Дейничай. Ой, что с тобою, сынок? Нешта дрэнна себе адчуваю. Напэўна, прыступ апендыцыта трэці. Ой, ты што ў лесе, гэта ж верная смерць, калі гэты Ірад раскажа ўсё. Дзюбка ўзяў пісталет з рук Віктора. Па плошчы бегаў Трубайла. Пачалася аблава. Дзюбка заплюшчыў вочы і... Трубайла павольна спусціўся на зямлю. Дзюбка аслупянеў. У гэтым стане яго ўбачыў высокародны злодзей. Мсье! Уносите ноги! Тут дрэнна для сумленных людей. Иди облава. Да, може, пройдем до вас у краму? Як я яго бахнуў? Ну и подумаешь, бахнули. И на здоровье. А ведаеце што? Мне сёння пашанцавала, бо маглі б і схапіць. Мінула зіма, надышла вясна, май. Дрэвы пакрытыя маладым зялёным лістом, птушкі захлынаюцца спевамі ў лесе. Млеюць пад цёплым сонцам вербы на беразе ракі. Для будынкаў млына мітусяніна. Мы канчалі яго эвакуіраваць. Андрэй з Марысей прыйшлі стомленыя на поплаў. Хутка поедуць. Нічога не зробіш. Нам з тобой няма чаго саромецца. Мы траіх не горш за другіх ваявалі. Глядзі, усю зіму сапраўдную лясную армію кармілі. Гэта ж не дрэнна. Марися, Андрей, ходите сюды, справа ёсць. Мы стаялі за Сінскім. Як яны даведаліся? Глыбокая разведка. Млын не іголка ў сене. Доўгі час яго не скаваеш. Добра, што хлеб і ўсё іншае вывезлі. Зрабіў млын сваю справу. Недарэмна тэкля нябожчыца за яго загінула. Зрабіў справу, ды не до конца. Я хочу у вас спытаць, товарищ Асінскі. Згадзіліся б вы дачку паслаць на небяспечную справу? Гэта ў яе трэба пытацца. Яна дарослая. Пра жаніхоў не пытае ў мяне. Як ж так? Ага, вось і Андрэй тут. Ну што ж, браткі, як бачыце, млын кідаем. Партызаны будуць прарывацца на поўдзень на Палессі. І з гэтую большую часткай пайду я. Каліда будзе не камісарам брыгады, а камандзірам асобнага партызанскага атрада, які застанецца тут у Звініцкіх пушчах. Атрад будзе невялікі, такому лягчэй схавацца і дзейнічаць. Пакуль мы не адшукаем іншых крыніц забеспячэння, млын трэба захаваць для нас месяцы на 2. У нас ёсць свой чалавек у нямецкіх верхах, і мы ведаем, што немцы прабіваюцца да млына. І захапіўшы млын не спаляць, наадварот. Ён будзе працаваць на іх. І вось, Марыся, і ты, Андрэй, што б вы сказалі, калі б вас уладзілі на работу ў гэтым млыне? Са справаю вы знаёмы добра. Узімку лёд летні зубамі счищалі, млын і дня не стаяў. Ну як? Пойдзеце? Я пойду. Але яна нехай ідзе з вамі. Гэта не жартачкі сабатаж на нямецкім млыне. Перадача хлеба не ў нямецкае войска, а партызанам. За гэтай на шыбеніцу можна трапіць. Андрэй, не кажы глупства. І наогул помаўчы. Я, вядома, пайду працаваць на млын. Справа вельмі небяспечная. Поруч са смерцю будете хадзіць кожную хвіліну. Хіба мы за апошнія месяцы не бачылі яе? Мы пойдем. І яшчэ вот што. Так проста жыць тут вам будзе незручна. Я думаю, што вам трэба будзе ўзяць фіктыўны шлюб у горадзе па ўсіх правілах дарэвалюцыйнага рытуалу. Дзюбка дапаможа. Трэба, каб немцы паверілі ў сапраўднасць урачыстасці. Не, так нельга. Раз для справы патрэбна, няхай ужо. А Сміхальскі па-ранейшаму будзе трымаць сувязь? Віктор? Так. Ну, няхай. Што ж, шлюб дык шлюб? З Богом, Хадорка, калі людзі знайшліся. Татка. Да не, я нічого. Ось і добра. Петрович,
Пошли. Андрей, ты незадоволен? Чему? Это ж фиктивно. Марисі, не треба. Все яшчэ. Усё яшчэ. І ніколі не кіну. Віктор мяне за апошні час непакоіць. Паводзіны дзіўны. То муж, то такі знерваваны, вярце лухту, гаворыць такое жахлівае. Пасля просіць дараваць, гаворыць з такой сілай, што я зноў веру. Складаны ён чалавек. Я дойду, не непакойся. Але ведай, я прыйду на дапамогу, калі цяжка будзе. Які ты добры. Ну, вот, здаецца, ўсё. Можна ехаць. Мы зараз дагонім. Млын пусты. Як у гасцях накурылі, талеркі пустыя, час і гаспадарам. Марыська, Андрей, мы ўжо з вами до таго часу, як будете тут гаспадарыць, не побачимся. Нічога, дзеці, нічога. Вакол вас родныя лясы. Будьте толькі асцярожнымі. Добра. Асцерагайцеся, дзеці. Разыходзяцца нашы шляхі. Можа, калі з'едлівым быў, даруйце. Так. Ну, про тебе, Марыська, няма чего казаць. А тебе, Андрей, любіў як роднага сына. Бывай, сынок. Толькі б ты быў жывы, татка. Гэта ты пакінь. У старых раны не зажываюць так лёгка, як у маладых. Сын пра загібель бацькі забудзе, бацька ніколі. Бывай, сынок. Будь добрым байцом, сапраўдным чалавекам. Марыську беражы. Чую сэрцам, што можа прыйдзе і твой час. Яна пачынае разумець цябе. Ну, вось і ўсё. Бывайце. У маленькай царкве адбылося сумнае венчанне. Высушаны маленькі свяшчэннік узаконіў фіктыўны шлюб. Потым паехалі ў краму да Дзюбкі. Вось і скончыўся вадывіль з перапрананнем. Жанаты ты цяпер чалавек, Андрэй. А ты ведаеш, што такое жонка? Гэта не бот. Так проста не скінеш. Зусім не смешна. Разумею, разумею. Я зараз прыйду. Не ведаю, чым тебе супакоіць, Андрэй. Ты ўвесь час як хмара. Табе цяжка. Я зараз уявіла себе ў тваім становішчы. Што ж рабіць? Ребяткі, Жаўрук до нас прыехаў. Збірайцеся хутчэй, сябры. Адвязу вас на млын. А вам, товарищ Дзюбка, трэба абвясціць, што вы разарыліся і больш трымаць краму не маеце магчымасці. Прадасцё яе да нас у атрад. Такі загад каляды. Не, мне бясспрэчна шанцуе ў апошні час. Ну, поехали. Поехали. Бывайце, Сергеевич. Бывайце. Усяго вам найлепшага, дарагія вы мае. Я сидел жаўруком у сваёй землянцы і шукаў выйсця са складанага становішча. Нехта пастукаў у дзверы. Можна да вас? Калі ласка. Таварыш каляда, я тут знайшоў тое-сёе па спецыяльнасці. Дык мне патрэбна падвода. Добра, пабачым. Сядайце. Са здавальненнем трэба адзначыць, што наш атрад з кожным днём расце. Але з ростам атрада павялічваюцца яго патрэбы. Зброі і хлеба яўна недастаткова. І зараз наступіў момант, калі трэба вывесці запасы, схаваныя ва ўрочышчы на млыне. Мне трэба ісці туды. Гэта небяспечна. Не, гэта трэба рабіць толькі мне. Я павінен пабачыць людзей, якія ведаюць мяне.
З імі я і дамоўлюся аб перавозцы запасаў. Товарищ Коляда, дозвольте мне с вами. Не, вы павінны застацца тут. По секрету я вам скажу. По моим разликам, у 3 метрах от землянки на глубине 50 сантиметров повинны находиться костки мамонта. Знойдете, будем размовлять. Магчыма, дам под воду. Жартуете. Знов мне не шанцуе. И силе моготная тварь, браты подберут нашу справу, и знищат захопников сброд. Но смерти нема для героя, бо вечен великий народ. На млыне ў завозным пакоі Віктор з дакорам гаварыў Марысе. Марысь, чамусьці ты мяне нават не пацалуеш? Часу няма. І капрызы твае мне апрыкрылі. Я сёння не буду. Ты кахаеш мяне? Ну, кахаю. Тады ты павінна пайсці са мною. Тут небяспечна. Мне прыкрыў твой фіктыўны шлюб. Гэты дурненькі жыве тут. Марыся, кінем усё гэта. Ведаеш, мне здаецца, што ты тады падчас замаху на Трубайлу недарэмна захварэў. Што? Ты разумееш, што ты такое сказала? Ты разумееш, сіня? Я отираюся тут, хотя на млыне часто бываешь свадьба. И ты кидаешь мне у докор такие слова. Не кричи. Давай поговорим. Ты мучишь меня. Месяц тому я думала, вытягни из меня душу, мучай, зневажай, али будь человеком. Будь человеком. Тогда я хоть на край свету за тобой. А потом нечто померло в душе. Ты мне дорогі, але нейкі чужі. Ось Андрей не кричить, робить свою справу. Я бачу, до чего тут хилится. Сам виноваты. Мог бы пошкодовать хоть раз тое, что я к святыню носила у сердце. Каханне до тебе не пошкодовал. Ты заўсёды быў жорсткі. И вот, здаецца, притупилось каханне мое. Подумай, Витя, дорогий мой, подумай. До чего ты идешь? Пошкодуй хотя мяне, калі себе не хочешь. Прабач. Мне здаецца, что ты помылилася. Я один проживу, але думаю, что ты еще пошкодуешь. Я зраблю так, что ты пошкодуешь. Я захапіў частку іх размовы. Мяне здзівіў стан Віктора. Я ведаў, што ў ім шмат вонкавага, але не думаў, што ў такой колькасці. Я ведаў, што ён эгоістычны, але не ў такой ступені. Яны заўважылі мяне. Товарищ Коляда? Ну, вырашыў наведацца, як вы тут маеце. Што чуваць? Вам тут нельга. Тут немцы. Сёння нават комендант прыехаў. Мне неадменна трэба. Вы памятаеце, мы закопали ва ўрочышчы хлеб і зброю. Зараз прыйшла крайняя патрэба. Добра, што вы тут, Віктор. Трэба праверыць, ці можна туды будзе праехаць з вазамі, ці няма там нямецкіх пастоў. Добра, я пойду. Уначы вывезем, калі ўсё будзе добра. А вам трэба будзе сапсаваць млын і прэч. Сігнал ты яшчэ не забыла? Наш чалавек будзе кугукаць савой. Это значит, хутка дапаможем. Тихо. Не, гэта Андрей. Товарищ Коляда? Ну як мужонкаю, як жыццё? А, дрэнь жыццё. Налезла их тут, в урочище, як мурашник ад іх. Як? В урочище? Туды толькі што Сміхальскі пайшоў. Дьявол. Обовязково напорыцца. Дали Бог напоролся.
Товарищ Коляда, треба утекать. Давайте, будем рэчы, чем там не так небяспечна. Марыся, може разом пойдем? Не, я с Андреем. Сорвалась и справа, сорвалась и стреляли. Чего ж ты бег сюда? Подводишь млын командира. Вось дурень. Утекайте, товарищ Коляда, утекайте хутчэй. Рэчы, чем там вода по воде, по гэты бок грэблі. Тихо, Марыська, займайся своей справой. Треба будзе іх затрымаць. Пакуль я перебіраўся на той бок рэчкі, у завозны пакой увайшлі Швальбы, Ільзенвальде і два гестапаўцы. Эй, млынар! Кто был? Кто только что бег? Не ведаю. Может, я? Я только что пришел. Я только что бачыў гэтага чалавека на 6-м пункце. Ён не мог быть ва ўрочышчы. А больше никого не было. Недавно, правда, были 2 солдаты. Кто еще? Может, жонка моя? Але она никуда не ходила. С самого ранку тут. Не. Подошвы у ее сухие, а во урочище мокро. Не она. Не чапайте ее. Напевно, вам было б неприемно, коли б так поводились з вашою жонкою. Ого! Якое поравнание, а? Счастье ваше, что у вас добрая биография и рекомендация. Кто тут был еще? Я не бачу. Правда, тут проходил человек, а он повернул берегом. Больше никого не бачу. Ага. Обшукать? Я воль. А это кто? Кто это? Я думаю, что пан комендант ведает. Это наш подсыпка. Он уже 2 тыдні як тут. І майор Ранцев это ведает, я його бачу. Так, мне здаецца, Швальбы, что вы зблыталіся. Трэба хутчэй гнацца за тым чалавекам. Майор, там человек напоролся на наш. Отстреливайте и потиху отползая багнищем. Так. Я бачу, что у гэтага подсыпки бегаюць вочы. Ну, пакіньце, Швальбы. Ничего, Гауптман. Я трошки разбираюся ў людзях. Я сам бачу, хто ён. Але профилактычныя меры не пашкодзіць. Калі не, мы кінем яго і пойдзем за тым. Нічого страшнага. Ну, куды хадзіў? Хто гэты чалавек? Може, ведаеш? Віктор павольна устаў, цяжкім позіркам паглядзеў на Марысю і Андрэя і сказаў: Я ведаю, кто это человек, и ведаю про роль гэтых людей, что стоять тут. Глядзіце, Гауптман, нечакана пашанцавала, а я збіраўся на гэтым і скончыць. Дзіўна, першы раз бачу, што нехта з іх загаварыў. Ну, кажы. Витя, что ты робишь? Покинь его. Не трэба. Страдник. Цягніце сюды арыштаванага. Арыштаваны ўцёк. Майор Ранцоў забіты. Каб я вас больш не бачыў! Яны хаваюць звесткі аб партызанах у сэрцы. Я вырву іх разом з сэрцам. Рыхтуйце прылады. Там, на гары. Так. Зараз яе прыпаліць агеньчыкам. Ну. Кажи. Гауптман, сидите тут. Вам загадывает старейший офицер. Кажи хутчэй, дзе бригада? Дзе атрад Каляды? Інакш яна ўжо ніколі не будзе прыгожай. Жывёла. Ну, кажи ты, кажи. Кажи, иначе закатують твоего мужа. Кажи, иначе его поведуть. На гору. Зараз ён будзе кричать, молодица. Вельми будзе кричать. Ну, кажи зараз же, где партизаны? Ну, ему выкрутять руки, его зробить инвалидом. Але сёння яшчэ нічога. Вось побачыце, што я вам прапаную заўтра. Андрей, любы, маўчы, не шкадуй мяне. Бачыш, яна ляжыць. Говори! Эх, пан Швальбы. Як вам толькі не ганебна. Вы ж стала істота. А крычце тупыце нагамі, як дурное дзіця, якое хоча па малой патрэбе. Сорам. Яшчэ раз скажу,
Дзе хаваюцца гэтыя бандзюкі? Пан камісар, пакіньце гэтых людзей. Забіце іх, але не катуйце. Вы бачыце, з імі нічога нельга зрабіць. Молчите і вы! Я пераламаю гэтым паршыўцам косці! А душу зламаць нельга. Хто можа пахваліцца, што ён зламаў душу чалавека новай зямлі? Руска, беларуса. Не такога, як гэты шчанюк. Сапраўднага чалавека. Не выпрабоўвайце цярпення нашага. Ужо градзе на вас кара, сабакі. Добра. Добра. Так. Адвядзіце іх на гару. Паставьте самую моцную варту. Их навучыць апошнюю бессонную ночь. Побачим, что вы скажете, коли заговорите час роздуму, жадание жить. Жадание жить? Вы называете жыццём жыццё здрадніка. Молчать! Ой, які пярун грымне над вашей головой, коли устане на весь рост мой народ. Уведите его! Туды! На гору! Яны б не паміралі так, каб не ведалі чагосьці. Дазволь спытаць, што рабіць з гэтым чалавекам? З гэтым чалавекам? Расстраляйце тут жа, зараз, ля грэблі. Здраду прыймаюць, а здрадніка вешаюць. Я ведаю яшчэ аднаго. Я трымаўся ў сувязі. Я не жадаю слухаць. Расстраляць. Эх ты, такіх людзей. Ночь застала Марысю и Андрея у каменным свірне млына. Праз забітае кратамі акно падала на падлогу святло месяца. Засталося якіх 4 гадзіны. Як доўга, як мала. І мы пабачым дзень, сонца, наш млын. Марыська, не трэба. Як ён мог? Як ён мог? Кінь, Марыся, бываеш? З табой не было б соромна мне, Андрусь. Як соромна. Якія мы маленькія. 2 зоркі ў цемры. 2 кроплі ў пустыні. Зоркі ведаюць, недзе ёсць цэлае сузор'е. Кроплям лёгка, недзе ёсць мора. Так і нам. Калісьці мне здавалася, што я кахала цябе. Потым з'явіўся тое. Але зараз... Чаму ты не сядзеш тут поруч? Не трэба. Я ж даў табе слова. Андрэй! Не вырвай з мяне гэта апошняе слова. Я не дарую гэта сабе. Андрэй, ты павінен падысці. Не адштурхні мяне ў гэты апошні час. Каханая. Якія ў цябе прыгожыя, мяккія валасы. Якія моцныя рукі. Но павінна ж я выправіць сваю апошнюю памылку на гэтай зямлі. Забудзем гэта, каханы мой любы. Цемра. Цякуць хвіліны. Недзе зусім блізка адзін страляе ў другога. Невядома, што прынясе раніца, але зараз усё забыта. Пад спыненым колам млына цурчыць вада. Гукі летняй ночы, спеў салоўкі, быццам няма муроў, кратаў. Быццам вакол толькі галіны, і месячнае святло ляжыць на люстры ракі. Светлее, краты, але рука ляжыць у руцэ, твар Андрэя на валасах Марысі. Гэта шчасце. Цяпер я ведаю. І засталася, можа, якая гадзіна ці 2. Як многа, калі ты поруч. Ты кінуў мяне ўсю. Марыська, любая, я не чакаў, не спадзяваўся. Усё знікне, толькі мы адны застанемся навекі. Вось яны, вусны твае, косы твае, твои сумленныя добрыя вочы. Дарагая моя, дарагі мне чалавек. Табе б я дала мора шчасця,
толькі табе. Я б цябе кахала, я б цябе доўга, вельмі верна кахала. Скупіла б усё. Я б не даў ніводнай слезе замачыць гэтыя векі. Ты быў бы шчаслівы. Мы ж не вінаваты, што яны забілі нас тут, ля парога жыцця. І памрэм усяго толькі за стары млын. Гэты стары млын, гэта была радзіма, наша земля. І мы біліся за яе год. Прыйдзе радзіма, пабачыць нас на полі бітвы і скажа: ось ляжаць вечныя дзеці мае, надзея моя. Яны біліся, яны перамаглі. Сонце будзе. Будуць людзі святкаваць кастрычнік, альбо май, альбо Новы год. Дрэвы, кветкі, снег, дзеці. Праз 15-20 год яны, напэўна, будуць шчаслівымі. А потым будзе камуна. Якая белая, якая блакітная, якая сяючая далечыня. Маглі б мы жыць там. Слухай, можа, нас яшчэ выратуюць, а? Можа, прыйдуць. Так шкода жыцця, асабліва цяпер, калі ты поруч, лепшы хлопец на зямлі. Яны? Не. Яны не ведаюць. Але я веру, мы будзем жыць вечным жыццём. Світанак новага дня. І хоць заліта крывёю краіна наша, але мы здужаем усё, і памяць пра нас пройдзе праз стагоддзі. Кожны як святыню прыпомніць нас, простых плытнікаў, рыбакоў, песняроў, земляроў. Птушкі спяваюць, а раса запаліла на дубах сотні ліхтаркаў. Прырода таксама вітае нас. І ўсё ж такі мы жывем і будзем жыць вечна. Сонца маё, земля, ты падтрымала нас у апошнюю гадзіну. Дзякуй табе. Вы слухали радыёпастаноўку «Млын на сініх вярах» паводле аднайменнай п'есы Владзіміра Караткевіча. Выканаўцы артысты мінскіх тэатраў. Запіс 1959 года.